У Беларусі стартавала акцыя «Бяспечны Новы год». Да рэспубліканскай ініцыятывы далучыліся і прадстаўнікі Гродзенскага абласнога ўпраўлення МНС. Традыцыйная акцыя скіравана на папярэджанне няшчасных выпадкаў за парушэнне правил пажарнай бяспекі ў працэсе падрыхтоўкі да святу. Канун Рождества и Нового года у спасателей, как правило, начинается жаркая пора. Наблюдается резкое увеличение количества огненных ЧП и случаев травматизма людей из-за нарушения правил пожарной безопасности при подготовке к праздничным мероприятиям. Чтобы предупредить ситуацию с неприятными или даже трагическими последствиями, в республике стартует акция МЧС под названием «Безопасный Новый год». Заключительный 4-й этап акции пройдет на вокзалах, в больших центрах, на площадях, где будут даже наши МЧСовские Деды Морозы выступать вместе со Снегурочками. У межах акцыі работнікі МНС наведаюць аздараўленчыя цэнтры, дамы адпачынку, а таксама школы, гімназіі і ліцэі, дзе правядуць лекцыі і пакажуць прафілактычныя відэаролікі. Акрамя таго, выратавальнікі пройдуць з рэйдамі па гандлёвых кропках, якія спецыялізуюцца на продажы піратэхнікі. Традыцыйна на такую прадукцыю попыт у перадсвяточны перыяд павялічваецца. Да таго ж у месцах масавага адпачынку спецыялісты МНС будуць вучыць гараджан правілам бяспечнага запуску святочных феерверкаў. Завершыцца акцыя пад назвай «Бяспечны Новы год» 30 снежня.